Ці лічыце вы Кастуся Каліноўскага нацыянальным героем Беларусі? Ну, это, правда, не герой. Летува, летую. Литва литовцам. С помылками это писали нанятые. Наш. Писали Каліновскага как литовского героя. Ён такі предтеча Леніна ў нейкім сэнсе. А ты падтрымліваеш ідэю Кастуся Каліноўскага? Ён стаў таким важным сімвалам у змаганні беларусаў за сваю незалежнасць. Ну что, мы в Украине дождей. Что робим? Мы ў Вільнюсе, каб распавесці вам пра Кастуся Каліноўскага. Карацей, прапаганда спрабуе зрабіць з Кастуся Каліноўскага нейкага проста д'ябла. Дьябло. Нейкага д'ябла, паляка, бандеру, замест таго, каб ушанаваць памяць, ну, сапраўды беларускага героя. Што есть дадаць? Есть додать, что Саша зараз у нас собі машина, то мы можем приходить довести. Подписывайтесь, протягиваем раздавать якость для вас у 25-м годе. Мы пагнали, пакуль Всё. нас не збіла машина. Пра Кастуся Каліноўскага будзе топ, потому што Кастусь Каліноўскі гэта сапраўдная машина свайго часу. Все, побежали. Рыгор, Что? ты дзе? Я тут. Я тебе згубіў, амаль як спрабую згубіць памяць пра Кастуся Каліноўскага ў сучаснай Беларусі, бачыш? Быў ордэн імя Кастуся Каліноўскага з 94-го года па 10 лет. Всё, няма ордэна. Была школа, імя Кастуся Каліноўскага. Няма школы. Чаму Каліноўскага так спрабуюць выкрасліць з беларускай гісторыі? Ну, я думаю, что, в принципе, у белорусской политицы нема больш палітызаванай гістарычнай асобы. У прынцыпе, амаль усе людзі, которые прысутнічаюць у беларускім палітычным полі, павінны мець нейкае стаўленне да Каліноўскага. Да? І гэта, конечно, такой досыць вялікі спектр. То бок ёсць тут, пэўна, самае там скрайняе, не права ці злева. Гэта там расійскі, да, публіцысты, которые лепяць з Каліноўскага кагосьці кшталту Бандеры, ну толькі яшчэ і польскага, да, то бок ён Бандера, яшчэ чужы для вас Бандера. Відавочна, што ёсць там недзе зусім супрацьлеглая, гэта хутчэй як бы незалежная гістарыяграфія на стэроідах, да, то бок як бы, то есть ёсць незалежная гістарыяграфія, но ёсць яшчэ далей людзі, которые праходзяць, да, як бы, ну яны часта малююць Каліноўскага там, ведаеш, з пісталетамі, там такім. Ну і зразумела, ёсць шмат хто ў сярэдзіне. Умоўна кажучы, ну ёсць сам рэжым, которым ёсць вельмі розныя погляды, да, ёсць Лукашенко, которому, в принципе, это зусім не цікава, да, только ён редка казаў пра Каліноўскага. Ну, апошні раз ён казаў пра Каліноўскага, калі было перазахаванне, што гэта наша гісторыя і далей па спіску, але палітызаваць гэтую гісторыю не трэба. Ну, то есть, там нейкі такі быў сэнс, вот зараз з'явіцца карцінашка. Што ён казаў? Ці лічыце вы Кастуся Каліноўскага нацыянальным героем Беларусі і на якім... Я знаю роль Кастуся Калиновского в истории. Там было очень много нюансов. И я своих политиков и ученых предостерегаю от того, чтобы мы, оценивая роль Калиновского, не ударились в какую-то политику. Да бок ён, в прынцыпе, гісторыя не цікавіцца, як бы, і шмат такіх герояў гістарычных яго няма, да, в прынцыпе, гісторыю падцірае. Але, як бы, рэжым спрабуе ўсё ж такі не казаць, што Каліноўскі зусім дрэнны. Ну, шмат у чым гэта звязана з тым, што Каліноўскі, як бы, герой падчас савецкага часу. Адпаведна, калі рэжым з'яўляецца, як бы, спадкаемцам Советского Союза. Ну, то казаць, што, як бы, вот, в Советскім Союзе нейкія дурні былі, да, ну, неяк дзіўна, да, там, што, как бы, мышы, гэта як пра сябе казаць, типа, мы дурачкі самі, да. Калі взять одну з галінак вот этого шмат аб'ёмнага Каліноўскага, Каліноўскі гэта кіраўнік першай сацыялістычнай рэвалюцыі ў пэўным сэнсе. Ён такі предтеча Леніна ў нейкім сэнсе. Ну, ён ішоў змагацца. У адной рыцы быў сцяг за незалежнасць там Рэчы Паспалітай, другой рыцы сцяг сацыялістычны, вызвалення ўсіх сялян. Ён жа вучыўся ў Петербургу. Ён быў звязаны з гэтымі гурткамі, з якіх пасля вырасце народная воля. З народнай волі пасля вырастуць вот гэтыя все протакамуністычныя арганізацыі. Карацей, для камуністаў, калі не глядзець адным вокам на вот эту всю польскую дзейнасць, вся дзейнасць Каліноўскага, у тым ліку беларускацэнтрычная, она была сацыялістычнай, ён быў свой. Ён нармальна праходзіў усе гэтыя, як бы, фільтры. Ну і пасля так, сапраўды, ў 63-м годзе у СССР было такое сур'ёзнае адзначэнне стагоддзя гэтага паўстання, процьма кніжак тады пра гэта выйшла, таму ну, вось з Каліноўскага можна браць рознае. Ён всіх задавальняў, атрымліваецца, і пра камуністычныя, як бы, вот этой бамонт чыноўнічы, і незалежнікаў, відавочна, ён задавальняў. Але, ну, прыйшлі іншыя часы, калі аказалася, што Каліноўскі антырасеец, і незалежная, як бы, супольнасць падняла на штандары не ягоную сацыяльнасць, сацыарыентаванасць, а ягоную антырасейскасць.
Вось, што таксама можна ўзяць і Каліноўскае, там это шмат. Ну і відавочна, што это не спадабалася рускамірцам. В прынцыпе, это і чыноўнікаў беларускіх напружыла. І яны пачалі назад паціху адкатываць, там вот шыльды здымаць, помнікі хаваць. Ну, а цяпер тым больш. До речі, саме цікаве, що нават Ціхановський у адным са сваіх лістоў казаў, што вось паўстанне Каліноўскага пачалося на горках, я з горак, там у мяне радня, і гэта, ну, таксама цікавы тейк. Бачиш, так само і у Ціхановська є позиція по Каліновським, у Бабарики є позиція. Ну, до речі, я думаю, он переглядає свою попередню позицію. Хто ще у нас застався? Ну, Марзалюк великий застався. Недавно на Белтина от вышло видео, где Марзалюк аккурат змагається супротив этих пророссийских публицистов, да? Тому що він так само немного, якби, критикував Каліновського. Але, якби, тут і натрапили в глупу ситуацію, да? Що, якби, коли хтось із Росії починає йому казувати, хто ваш герой, хто ваш не герой, да? Тому що там уже дійшло до того, що кажуть, Муравйов вешальник герой, да? И сидит Марзалюк, ну это, правда, не герой, да? Ну, короче, вони себе довели до той ситуації, коли їм починають призначати героїв звонку. Ну, і, відповідно, тому, якби, Марзалюк, як, видиш, вояр білоруської незалежності, становиться і боронить Каліновського. Ну, на самом деле, відос сам по собі на Белці доволі нормальний. Тобто, треба віддати належне, що у гэты раз він постарався і розказав доволі об'єктивно. Ну, во всій гэтай спрэчцы про то, ким был Калиновский, да, там поляк, недополяк, белорус и так далее. Ну, я думаю, что все ж таки самое истотное тут сказать, что это был человек, который у свою историчную эпоху налил найбольш воды вось на гэты млын беларускасці, да, то бок, можа быць, ён не абвяшчаў незалежнасць Беларусі, тому што тады, як бы, гэта было складана сабе уявіць, але па вялікаму то рахунку ён да гэтага ўсё падрыхтаваў, да. Ну і шмат у чым падрыхтаваў левую ідэю, таксама, як бы. Самый распространенный миф. Каліновскі, яму было пофиг на Беларусь. Каліновскі гэта паляк, польскае паўстанне і гэтак далей. Ну, тут, як заўсёды, крыху больш складаней. Каліновскі нарадзіўся у эпоху злома, калі адыходзіла старая ідэнтычнасць шляхты Вялікага княства Літоўскага. Ну, хто такі шляхціш ВКЛ? Это чалавек, які называе сябе ліцвінам, па паходжанню русін, пры гэтым гаворыць па-польску. Нам это зараз складана разумець, но ім было комфортно, ім было норм. А наступала ў другой палове 19 стагоддзя ўжо ідэнтычнасць нацыянальнай. Калі ты мусіў вызначыцца, хто ты ўсё-такі там, ці літовец, ці паляк, ці беларус. І Каліновскі жыў на мяжы гэтага ўсяго. І, в прынцыпе, ён нашчадак яшчэ той шляхты, якой было нармальна, што яны там тутэйшыя, сялянамі гавораць па-беларуску, называюць сябе часам ліцвінамі, часам палякамі, гавораць па-польску, ну яшчэ і па-расейску на той момант. Для Каліновскага досыць важна была ідэя незалежнасці Рэчы Паспалітай. З іншага боку, для яго асабіста суперважна была новая ідэя тых часоў, ідэя сацыяльная, то есть ідэя роўнасці сялянаў. І ў гэтым сэнсе не важна ўнутры якой дзяржавы. Важна, каб все люди былі роўныя. Тут просто каму якія погляды бліжэй, тот яго да сабе і забірае. З гэтым паўстаннем вельмі зручна. Ты адтуль дастаеш, што хочаш. Вот камуністы адтуль дасталі сацыяльную ідэю. Зараз, калі хочацца, можна дастаць ідэю толькі польскай незалежнасці, святой Польшчы, вось, і бегаць з гэтай ідэяй. Ну, бяры, што хочаш. Ён усіх задавальняў, але гэта зараз адбіваецца тым, што ён шмат каго не задавальняе па гэтых жа прычынах. Таму вакол яго вот шмат гэтых сэнсаў круціцца. Хаця падавалася б чалавек, што там 26 год пражыў, да, там напісаў гэтыя 2 вершы, некалькі газет выдаў па-беларуску і ўсё. А ты падтрымліваеш ідэі Кастуся Каліновскага? Давай, топ-3 ідэі. Не, ну першая ідэя, как відавочная, это, которая для нас там самая істотная, что он казал там уже у концы, да, своим про автономию Беларуси. Ну, мы уже про автономию не кажем, мы кажем уже про незалежность. Да и то, незалежность для нас уже является фактом, который отбылся, и чего нам про это казать, да? Но я думаю, это первая. Ну, я думаю, что другая идея, это левая идея. То бок ён Так ты так само левак? Не, я не левак. Не, але я могу зразумець, чему тады люди становились леваками. То бок это было абсолютно натурально, что люди, которые супрацьпастаўлялі себе царскому панаванню, ну і яны шмат у чым, як бы, таксама падтрымлівалі левыя ідэі. І калі паглядзець, зноў жа ж там, згадаць і нашу Ніву, то і таксама людзі былі пераважна левых поглядаў. Калі паглядзець, хто, як бы, ствараў незалежныя дзяржавы ва ўсходняй Еўропе, там той же самый Польшчы, таксама людзі левых поглядаў. То бок это абсолютно натуральна. І трэця? Ну, трэця, я думаю, что это даволі блізка да левай ідэі, да і да першай таксама нейкай ступені, но это то, што ён прамовіў, што ўрад для народу, а не народ для ўраду. Я думаю, што гэта таксама
пра дэмакратыю і што нам сёння там найбольш блізка, да? І што было тады істотна 150 гадоў таму, як бы, і на вялікі жаль застаецца істотным цяпер. Слухай, ты падрыхтаваўся, ну мы таксама сёння будзем разбіваць і пацвярджаць міфы пра Кастуся Каліноўскага. Нам будуць дапамагаць дасведчаныя людзі. Ну а пакуль раз мы прыпёрліся ў Вільню, пойдзем, прайдзёмся па месцах Кастуся Каліноўскага, ну і будзем разважаць, цікавіцца ў дасведчаных людзей, чый ўсё ж такі Каліноўскі. Ці быў ён палякам, ці быў ён дыктатарам, ці быў ён вельмі ваяром, ці быў ён вешальнікам, не вешальнік. Карацей, будзем все гэтыя міфы раскладваць па паліцах і знаходзіць адказы на гэтыя, мне здаецца, вечныя пытанні. Да, Саша, я тебе могу все одразу тут рассказать, что до чего ты будешь ходить. Дзе мы зараз? Што мы бачым? Чаму вы нас прывялі вось менавіта пад гару Гедыміна? Не, ну увогуле гэта месца сілы для ўсіх віленчукоў, для ўсіх літоўцаў, для ўсіх беларусаў і для ўсіх палякаў. Мы ўсе ведалі даўно, яшчэ Іван Луцкевіч тут спрабаваў праводзіць раскопкі, што менавіта на гэтай гары пахаваныя парэшткі паўстанцаў 1863 года. У 1863-64 годах, уласна кажучы, падчас расійскай імперыі доўгі час тут размяшчаўся расійскі гарнізон. Чаму хавалі на тэрыторыі расійскага гарнізону? Таму што каб не было ушанавання памяці. Вот у Менску аднаго з першых паўстанцаў там Цюндзявіцкага пакаралі смерцю, людзі пачалі прыносіць кветкі проста на гэтае месца. І каб гэтага пазбегнуць, яны хавалі на гэтай гары на тэрыторыі свайго гарнізона і пасыпалі вапнай і пасля пабудавалі там пляцоўку для крыкета. Доўгі час проста гэтае месца адпаведна не было ніяк пазначана і ніхто не ведаў, дзе канкрэтна пахаваныя гэтыя парэшткі. Але калі адбылося вось гэтае самае аблысенне гары, нават у Язэпа Янушкевіча ёсць такая кніжка, і першым паказаўся Каліноўскі. То есть з 20 паўстанцаў, якіх тут знайшлі, першымі паказаліся парэшткі Каліноўскага. Канешне, в пэўным сэнсе гэта можна лічыць містычным знакам. Таму што, вот бачыце, Каліноўскі, вы ж памятаеце, да? Што адбылося ў 2020-м? Пахавалі Каліноўскага і панеслася. То бок Каліноўскі з'явіўся тады, калі гэта стала патрэбна. Тады пачаліся дыскусіі, дзе перазахоўваць Каліноўскага. Пісьмо, петыцыя, якую там падпісалі Алексеевіч, Вольскі, там шмат хто з журналістаў, з пісьменнікаў. На ваш погляд, дзе было трэба яго перазахоўваць? Нават я памятаю, што ў 2019 годзе у Вільні адбываўся кангрэс даследчыкаў Беларусі. І я памятаю шыкоўную велізарную дыскусію ў віленскай ратушы, дзе нам патрэбна хаваць Каліноўскага ў Менску ці ў Вільні, ці ў Беларусі. Але ў гэты час литовцы уже давно все вызначили. Все есть как есть. Почему все-таки не отдать Калиновского белорусам? Была группа людей, которые говорили, что как раз отдавать не надо, потому что этот Лукашенко с Путиным, они там уничтожат этот гроб. Вот. А с другой стороны, в Литве тоже имел эти интересные очень разговоры с влиятельными, это, ну, сколько-то они там были влиятельные, эти люди. Они говорят, ну да, это вот белорусский герой, что сейчас нам отдать, не отдать. А я говорю, ну, через 10 лет история может поменяться, он станет нашим героем. А если уже отдали, тогда уже не вернешь. Потому что с историей, к счастью или несчастью, так есть, что она меняется. В конце 90-х годов я писал первую историю Литвы, учебник такой для школ. Тогда мы писали Калиновского как литовского героя. А вот в нулевые, в 10-е, он стал белорусским героем. Что будет через 30 лет еще? Может, он возвратится и будет снова литовским героем. А как ты знаешь, куда повернет эта идентичность, как это будет? А мы без камеры разговаривали, вы говорили, что все-таки не настолько есть интерес у литовцев к этому историческому персонажу, но при этом в Беларуси это супер важный исторический персонаж. Так это понятно, это когда было это восстание 63-го года, так оно же децентрализировано было. Так в Польше есть одни герои,
В Беларуси вот Калиновский, в Литве Сыракаускас и Мацкевичус. Они тут из центральной Литвы, недалеко от Каунаса, Жмуджи. Но главная проблема есть то с Калиновским, есть то, что он по-литовски же не умел. А у нас же очень просто, если ты не умеешь по-литовски, так ты не литовец. Вот поэтому Калиновский вот там по-белорусски пишет, там с белорусами тусуется. Ну все, он, понимаете, он уже не попадает в этот алгоритм, и он не наш. Несмотря на то, что он тут называл себя там литовцем. Там. Мне здаецца, што сапраўды, ну гэта самы моцны сімвал у гісторыі Беларусі, якую ці беларусы зрабілі, ці не беларусы. Былі нават спрэчкі, быў вядомы хрысціянскі дэмакрат ксёндз Адам Станкевич, які напісаў 3 такіх важных брашуры. З-паміж іншага, ён шмат чаго напісаў, але ён як гісторык, так, напісаў пра Францішка Скарыну, пра Кастуся Каліновскага і пра Вітаўта Вялікага, як беларускага героя, ўжо прабачце. Ну так было. Я памятаю, як больш левыя яны казалі, што трэба ў хадэкаў адабраць Каліновскага, бо ён наш. Тады яшчэ спрачаліся, разумееце. Канешне, там, да, і Вацлаў Ластоўскі пастараўся так з стварэннем міфатворчасці. Ну, слухайце, мне падаецца, што такая гераізацыя, міфатворчасць – гэта натуральны працэс пры стварэнні нацыі. Такой же самай міфатворчасцю займаліся літоўцы, і ў гэтым нічога дрэннага няма, я лічу. Ну так склаўся лёс, што Каліновскі стаў нашым героем. І, як мы бачым, ён працягвае заставацца ім. Дзякуючы яму мы працягваем змагацца за Беларусь. Пры тым, што ў прынцыпе-то ягонае прозвішча пасля ягонай смерці да пачатку 20-го стагоддзя 40 гадоў не дужа гучала. То есть ягонае значэнне ўсвядомілі толькі там пачатку 20-го стагоддзя па-нармальнаму. Мне падаецца, што Каліновскі быў вельмі таленавітым чалавекам, які у некалькіх сферах ухапіў нешта вельмі важнае, у тым ліку пра Беларусь, можа, ў першую чаргу пра Беларусь, і настолькі абагнаў свой час у пэўных рэчах, што это было ўсвядомлена толькі ў 20-м стагоддзі. Мы да гэтага часу як бы перасэнсоўваем, хто это быў маладзён. Ну, па-першае, змог стаць у 25 год кіраўніком паўстання, ўжо што само па сабе, так? Вот это вот сфармуляваў ідэю Беларусі, ну, пачаў фармуляваць ідэю Беларусі, калі гэтым яшчэ ніхто не займаўся. І шмат чаго яшчэ зрабіў. І всяго за 26 гадоў. Ёсць у гэтым нейкая таямніца. Можа, таму мы да гэтага і вяртаемся. Каб вы былі на пахаванні, на перазахаванні? Просто для нас было важна не проста пахаванне, а мы яшчэ рабілі экскурсійную праграму, так? Ну, але, канешне, ўражанне было вельмі моцнае, калі ты прыходзіш, і тут вот спрэс поўна чырвона-белых сцягоў, і літоўцы, і палякі былі ўсе ў такім шоку, што, напэўна, да гэтага часу ад гэтага шоку не адышлі. Было вельмі дзіўна пасля глядзець рэпартажы з аднаго боку БТ, з другого боку і літоўская тэлевізія таксама спрабавала здымаць нейкім чынам без беларускіх сцягоў. Гэта было настолькі неверагодна, но яны неяк умудряліся гэта рабіць. Каліновскі для нас не толькі кіраўнік паўстання, як першы беларускі журналіст. Наша доля, наша ніва, першая афіцыйная газеты, а першая падпольная неафіцыйная газета, да? Мужыцкая праўда. Каліновскі быў класны журналіст, ці не? Таму што, ну, ўсё ж такі першыя газеты для беларусаў менавіта ён рабіў. Ну, мне падаецца, што Каліновскі, як такі малады палітык, найбольш сябе праявіў якраз-то ў сферы піару. Ён рабіў газету па-польску, для шляхты ён рабіў газету па-беларуску для сялян. Газета па-беларуску просто выбухнула, таму што яна была крутая. Ён рэальна пісаў так, каб яго зразумелі простыя мужыкі. То есть адчуваецца, што ён разумеў, што трэба людзям. Яна жорсткая, яна такая прамалінейная, і бачна, што чалавек разумеў, як дагрукацца да людзей. Як кіраўнік паўстання ён выдаваў такія дэкрэты, якія, ну, відавочна падштурхоўвалі б людзей да дзеяння. Там ён адразу абвесціў стварэнне ўрада там Літвы і Беларусі, да, увёўшы ўпершыню слова Беларусь, выкарыстаўшы у неймінгу
такім протадзяржаўным, да? Мог гэтага не рабіць, ён это зрабіў, бо разумеў, што гэта можа спрацаваць. То есть это быў вельмі наватарскі падыход. Тады ж яшчэ словам Беларусь мала хто карыстаўся. Ён часам быў вельмі жорсткі, напрыклад, сярод дэкрэтаў там было про тое, што трэба забіваць тых, хто выдае паўстанцаў. Да? Ну, это былі законы свайго часу. Да? Мне падаецца, это все разам вельмі неблага працавала, бо яго 26гадовага хлопца слухалі ў тым ліку там дарослыя дзядзькі 40гадовыя. Адзін міф адносна мужыцкай праўды, што гэта проста не газета такая, а гідка, проста лісцік і ўсё. Ці сапраўды гэта так? Не, ну як? Гэта сапраўды невялікая па фармаце тэкст, як бы яго можна называць агіткай, які раскідваўся па вёсках. Можна газетай, тому што это першы прыклад. В прынцыпе, некаторыя газеты так яшчэ і друкаваліся. Пытанне эфекту, эфект пэўны быў. Не супервялікі, але быў, то есть людзі чыталі, перадавалі, рэагавалі на гэту газету. Яна дасягнула таго эфекта, я думаю, які хацеў Каліноўскі. У 94-м, мне здаецца, годзе у Беларусі прызначылі дзяржаўную награду ордэн Кастуся Каліноўскага, но за 10 год, пакуль яна была упразднена, ніводны чалавек не атрымаў ордэн Кастуся Каліноўскага. Затое цяпер ёсць каму даваць гэты ордэн. І гэта сапраўдныя героі. На жаль, некаторым пасмяротна. Это добра, дарэчы, што не далі. Як даюць зараз імя Францішка Скарыны, мы зараз падыдзем да таго месца, дзе да апошняга вольнага адрасу Кастуся Каліноўскага. Ёсць некалькі адрэсаў, напэўна, ён мяняў гэтыя адрэсы. Дакладна не ведаем адрэсу на Зарэччы, на Ужупісе, так, дзе яго атачылі першы раз. Ёсць апісанне, як ён проста ў споднім выскачыў на дах і проста ляжаў наверсе, пакуль ішоў ператрус, амаль ледзь не змёрз, ну, змёрз, напэўна, ледзь не замёрз. Ёсць ізноў такія звесткі, што ён вельмі добра умеў хавацца, умеў канспіравацца, і нават часам ён сядзеў з жандарамі, тымі ж самымі, піў піва, і ніхто не мог сабе ўявіць, што гэта той самы Каліноўскі, якога ўсе шукаюць. Ён прысутнічаў на ўсіх пакараннях смерцю сваіх паплечнікаў. Ён лічыў гэта важным, нягледзячы на рызыку. Яму прапаноўвалі з'ехаць, але ён адмовіўся. Калі у студзені, 29 студзеня 1864 года сюды пастукаліся жандары. Ён не адразу прызнаўся, што ён Каліноўскі, але вы ведаеце, што быў такі хлопец малады, да, Вітальд Парфіяновіч, якога у гэты час у Менску, наколькі я памятаю, у Менску дапытвалі, які здаў той самы псеўданім, пад якім хаваўся Каліноўскі, Ігнат Вітажэнец, вы памятаеце. Менавіта з допытаў Вітальда Парфіяновіча мы ведаем той самы паўстанскі пароль: каго любіш, люблю Беларусь, то ўзаемна. Наколькі я разумею, што гэта рэгіянальны пароль. Хутчэй за ўсё, это все-таки Магілёўшчына. Чаму пра яго ўсё ж такі за столькі год ніхто не зняў нейкага серыяла, мастацкага фільма? Просто гэта гісторыя, якую прадаеш на Netflix на раз-два. Netflix не здымае, дык і са школьнай праграмы тыя ж каласы па сярпом тваім выкрэсліваюцца. Мне падаецца, што не варта напружвацца пра школьную праграму. У дзяцей будзе больш імпэту прачытаць гэта па-за школьнай праграмай. Тое, што забаронена, заўсёды цікава для моладзі. Ведаеш, напэўна, калі б гэта гісторыя здарылася там на 300 год раней, мы сапраўды падтрымалі такога Сезора, да, такого рэальна міфалагічнага персонажа, таму што каб немагчыма было пераправерыць усе крыніцы. Я калісьці такую ідэю прапанаваў, што адбыўся пэўны разрыў, бо ў 19 стагоддзі жыў такі чалавек Канстантин Каліноўскі, як бы шляхціч, польскамоўны, які сацыялісты, які змагаўся за эту купу цэлых розных ідэй, гераічна загінуў у канцы. А ў 20 стагоддзі нарадзіўся вобраз Кастуся Каліноўскага, з якога мы, беларусы, узялі тое, што нам трэба з таго Канстанціна. Гэты Кастусь, ён пражыў у 20 стагоддзі такое паўнавартаснае жыццё. Яго фільмы здымалі, партызанскія атрады ў гонар яго называлі.
кніжкі пра яго пісалі, оперы, тэатральныя пастаноўкі ставілі. І ён стаў такім важным сімвалам у змаганні беларусаў за сваю незалежнасць. І відавочна, ён крыху, вот гэты вобраз Кастусь, ён крыху адарваны ад таго Канстанціна. Ну так часта бывае, это ж не то, што толькі з ім эта гісторыя. Ну, значыцца, Канстанцін такое жыццё пражыў, што з яго можна было гэты вобраз стварыць. Таму я не думаю, што тут ёсць падман, да? Тут ёсць проста вельмі патрэбная беларусам вот это пошук свайго героя ў 20 стагоддзі, вот это міфалагізацыя нейкай асобы. Ці магло сапраўды гэта паўстанне, ну, не быць так задушана, вось як яно было задушана. Пішуць, што ўсё ж такі яно было такім шляхецкім, нібыта да народных, вось да мужикоў, да дзецюкоў, ну, не дагрукаўся Каліноўскі. Тое ж самае, як думаць, ці 20-й год мог перамагчы. У любым выпадку гэтае паўстанне, яно было вельмі важным этапам і натхняльным этапам будучага беларускага адраджэння. Як і зараз, ці магчыма перамагчы вось гэтую гаргару, расійскую імперыю. Мы ўжо задаем гэтае пытанне больш за 250 год ад першага падзелу Рэчы Паспалітай. У любым выпадку, вы бачыце, кожныя 30 гадоў адбываецца так ці інакш буйное паўстанне, кожныя 10-15 меншае. Мне хочацца верыць, што Каліноўскі не дарма знайшоўся зусім нядаўна, пра 150 гадоў. Все-таки ягоная справа ў хуткім часе павінна быць скончаная. Паспяхова скончаная, перамогай скончана. Ну, мужики не Каліноўская не паслухалі, мужики ўвогуле не пачулі шляхту агулам. І тут якраз Каліноўскі найлепш за ўсіх разумеў. Ён біў званы і крычаў, што як бы людзі, ну, як бы мужики нас не паслухаюць. І ён узгадвае дзесьці пра гэта, што за 2 гады да гэтага цар вызваліў ўжо сялянаў, да? І як бы і мужики тады падымалі ледзьве не бунты, таму што ім несправядліва давалі зямлю. І падаўляць гэтыя бунты запрашалі казакаў хто? Ну, вот самі гэта шляхта і запрашала, бо ім хацелася там пакінуць себе побольш зямлі. І это Каліноўскі пісаў, што, ребята, ну куды за вами пойдуць зараз людзі, калі вы 2 гады назад самі на гэтых людзей вызывалі казакаў. Там быў складаны набор фактараў, і я не думаю, што ўвогуле можна было масава падняць сялянаў. У Польшчы была тая ж самая сітуацыя. І тут хоча прыклад Каліноўскага ў тым, што якраз ягонымі стараннямі на Гродзеншчыне колькасць сялянаў у атрадах была большая, калі параўноўваць там з іншымі рэгіёнамі. Не нашмат, але крыху. А ўвогуле гэта паўстанне магло мець поспех ці не? Не, відавочна, абсалютна безнадзейнае было. Пра гэта ўжо тады пісалі. Лыза Ажэшка ў хуткім часе гэта там неяк адрэфлексавала, што без шансаў, на жаль, у той сітуацыі. Чаму без шансаў, па палічках? Сярэдзіна 19 стагоддзя Расія ні з кім не вядзе войну вялікіх. Адзіная прычына такой надзеі ў паўстанцаў было тое, што за 8 год да гэтага Расія прайграла Крымскую вайну. Ну, чым там з трэскам прайграла. Ну, яна прайграла супраць магутных вялікіх імперый гэту вайну. На 1863 год вайна ўжо была даўно скончаная. Расія там вялізная армія. 2 гады назад імператар вызваліў усіх сялянаў. І пры ўсіх праблемах гэтага вызвалення, ну, это ўсё-такі вызваленне. Якім чынам людзі, якія не маюць ні арміі, ні рэсурсаў нармальных, могуць перамагчы эту здаравеннае расійскае войска, вось, было незразумела. І тут, мне падаецца, быў гэты эфект, што ў Варшаве не ўсе гэта добра разумелі, бо ў Варшаве ў 1862 годзе гэта быў год, як у нас 20-ы. То есть па вуліцах ходзяць дэманстрацыі, улева-ўправа, ўсе гімны пяюць. І, напэўна, ўнутры этого натоўпу табе магло падавацца, што да, шапкамі закідаем гэтых рускіх. А на нашых землях шляхта з Літвы, з Беларусі разумела, што вакол іх жывуць сяляне, якія ўвогуле не разумеюць, што адбываецца. Такі там цар, імператар, без розніцы, абы як бы зямлю далі. І яны значна лепш разумелі, што шансу амаль што няма, але, можа, у гэтым іх вялікі гонар, што яны, нягледзячы ні на што паўстанне, ўсё-такі падтрымалі, разумеючы, што гэта такі бунт тых, хто ніколі не пераможа. Вот, бачыце, дарэчы, Летува, Летувюм. Ну, то есть Литва литовцам, короче говоря. Похоже, что это писали с помылками, это писали нанятые. Нанятые гэбісты. Гэты будынак, чаму тут адкрылі карчму 1863, таму што яшчэ з канца 18 стагоддзя ў гэтым будынку размяшчаўся знакаміты гатэль Нішкоўскага,
І ў гэтым гатэлі напярэдадні паўстання спыніўся Зыгмунд Сіракоўскі. Наконт Зыгмунта Сіракоўскага я лічу, што все-таки мне падаецца, што незаслужана ён неяк не ўшанаваны, у тым ліку і беларусамі. Акурат менавіта ён быў вайсковым кіраўніком. Калі Каліноўскі быў, мы ўжо казалі, ідэолагам, ён не стаяў на чале атрадаў, як часам яго малявалі. Слухайте, ну вельмі цікава, дарэчы, што Каліноўскага малююць нібыта вось такім ваяром, але ну ён жа не быў такім камандзірам і вось такім бандюганам, разбойнікам, вось як у тым ліку нейкія там расійскія прапагандысты беларускія. Ну вось так, я ж кажу, што вось трошку нават палякі вот у фільме пасцябаліся, што там у іх ёсць троху такія анімацыя ў фільме, там дзе Каліноўскі ходзіць па вуліцах Вільні, так, і калі яны распавядаюць, як беларусы паказваюць малюнкі, там, значыць, як беларусы там уяўляюць Каліноўскага, да, са зброяй, а такі, значыць, артыст, які грае Каліноўскага, такі. Ну вот, дарэчы, бачыце, герб паўстанцаў, пагоня, белы арол і Арханёл Міхал, ён лічыцца, ну, русінская частка. Это беларусы і украінцы, вот как бы так лічыцца. Ну, хутчэй, конечно, так звычайна падкрэсліваюць, што украінцы, а беларусаў звычайна не падкрэсліваюць. Прапаганда неяк малюе нават Каліноўскага, нібыта гэта муравёў-вешальнік, то есть ён такі жорсткі, забіваць. Міф гэта ці не? Ну, міф, хутчэй, да, як бы ёсць две прэтэнзіі да Каліноўскага, што у адным з нумароў мужыцкай праўды ён напісаў: сякера не павінна спыніцца нават там калыскай младзенца, што-то такое, хаця зараз нібыта лічыцца, што это не ён пісаў. Ну там гэта проста фраза і гэта частка вот гэтага такого мужыцкага наратыва, дзе трэба проста пажорстче пісаць, папрасцей. І вот ёсць ягоны дэкрэт, ну там ягоныя гэтыя загады, у адпаведнасці з якімі трэба вешаць тых, хто здаваў паўстанцаў. Ну, але это проста законы як бы вайны свайго часу. Павешаных было, іх колькасць, мне здаецца, там расце зараз з кожным годам у гэтых прапагандыстаў. Вось там ледзьве ўжо не 2000 называюць. На самой справе, калі палічыць, там ну, крыху больш за сотню, напэўна, будзе. Но это канкрэтныя сітуацыі, калі не заўсёды справядлівыя, відавочна, абсалютна. Але ну, канкрэтныя сітуацыі, калі там мясцовыя старасты рэальна проста здавалі часта сваіх аднавяскоўцаў, якія пайшлі ў лес. Каліноўскі не быў, можа не паспеў, хто яго знае, а можа і не быў па натуру нейкім жорсткім чалавекам. Не рабіў ён з гэтага паўстання нейкага там генацыду. Мы зараз прыйшлі да вельмі такой сумнай адрэсы. На жаль, зараз зачынена, але часам бывае адчынена. Гэта дамініканскія муры. Расійская імперыя вельмі любіла будынкі былых касцёлаў каталіцкіх пераўтвараць у натурмы. Таксама, дарэчы, нейкія з філарэтаў сидзелі. Тут сидзелі паўстанцы 1830-31 гадоў. Ну і тут быў змешчаны Кастусь Каліноўскі пасля таго, як яго арыштавалі каля у святаянскіх мурах, як Ігната Вітажэнца. Вот, гэта фактычна ягоная апошняя адрэса. Менавіта тут, у гэтым месцы, пісаліся знакамітыя лісты з падшыбеніцы і пісаўся знакаміты запавет народзе «Зажывеш шчасліва, калі над табой маскаля ўжо не будзе». І таксама адсюль жа пісаліся лісты да каханай Марыі Ямант. Вось. Ну і адсюль на досведку 22 сакавіка 1864 года вот, адсюль Каліноўскага павялі на Лукішкі на апошні шлях. Ён адмовіўся ад споведзі, бо думаў, напэўна, што прышлюць яму якога-небудзь сексота. Вось. Ну і памятаеце ягоныя апошнія словы, калі зачытвалі прысуд дварянін Константин Каліноўскі, Вінцэнт Каліноўскі. У нас няма дварян, у нас все роўныя. Тут у нас ішла вайна з палякамі за стужачкі. Мы ўвесь час гэтыя стужачкі вешалі беларускія, а палякі вешалі польскія. Адпаведна, ну, па выніках, бачыце, мы все-таки перамаглі. Каліноўскі, Зыгмунд Сіракоўскі,
Титус Далеўскі. Гэта альбо проста, я не знаю, альбо проста ксёндз, альбо, магчыма, Марцінкевічус, который был кіраўніком на Ковеншчыне. Адным з кіраўнікоў паўстання был ксёндз. Я дакладна не ведаю, но справа ў тым, што гэты помнік гэта зрабілі палякі, уласна кажучы. Неяк дзіўна бачыць Каліноўскага на каленях. Вот как-то вот мне вельмі не падабаецца, але яны стаяць на каленях перад Маці Божай. Вось тут Маці Божая, і захавалася гравюра, прыкладна падобна кшталту. То бок гэта не, ну яны як бы не самі прыдумалі. Вот яны зрабілі помнік па гэтай гравюры. Ну, але, шчыра кажучы, мастацкія якасці і таксама вот эта гісторыя з каленямі трошку напружвае. Мэрія віленская абвесціла, што помнік паставлены незаконна, але ну, я не думаю, што яго будуць знасіць. Каліноўскі вельмі таленавіты хлопец свайго часу, які не дуже задумваючыся, напэўна, пра гэта, сапраўды даў пункт адліку для пабудовы беларускай палітычнай нацыі. Не сказаць, што ён пачаў, але вот ён першы абвесціў, скажем так, што вот што-то тут пачне будавацца. Колькі ён там, год ён быў тым кіраўніком паўстання, напісаў нейкую колькасць там тэкстаў, выдаў нейкія загады, ўжо ўсё ж даследавана. Але не, вот працягвае вылазіць, то есть Каліноўскі як нагадвае пра сябе, да, вот сапраўды. То есть ты пачынаеш дадумваць гэты міф, потому што 19-й год, знайшлі парэшткі, тут 20-й год. Зараз сюда нейкія пісьмы з'яўляюцца, яшчэ нейкі дакумент. То есть чалавек все адно вот, як бы, праз эпохі штосьці там перадае. Ну і гэта зноўку, гэта і дадае яшчэ больш міфалагічнасці. І это ж мы не спецыяльна, это ж ніхто спецыяльна не прыдумае, но само так складваецца. Таму Каліноўскі такі цікавы. Хлопцы і дзяўчаты, вам вялікі дзякуй за тое, што вы дагледзелі гэта відэа до канца. Мне здаецца, што Кастусь Каліноўскі гэта той персанаж, за якога будзе бойка, за якога будуць спрэчкі вельмі шмат, таму што, ну, персанаж сапраўды круты, недаацэнённы или ці пераацэнённы, каму як бліжэй, таму пішыце ў каментарах, што вы думаеце пра Кастуся Каліноўскага, а мы вам яшчэ прынясем нейкія гісторыі зусім хуценька. Ставьте свои лайки, пишите комментарии, делитесь гэтым відэа со знакомыми, если не побили нас тут. Ну что, мы вяртаемся з краіны дажджоў. Куды мы вяртаемся? Далей едзем, будзе далейшыя вандроўкі. Все, пакуль!